Паспявае і ўсё паспявае электрагазазваршчык шостага вышэйшага разраду Баляслаў Кандратчык. Амаль 40 гадоў ён працуе ў сельгасгаспадарцы «Прагрэс Васілішкі». Баляслаў Генрыхавіч кожны дзень пачынае сваю працу ў 7 гадзін раніцы і варыць. Варыць выхлапныя трубы, бензабакі, кабіны. Падчас уборкі ўраджаю усе аўтамабілі працуюць на полі. Таму летам гараж Баляслава Кандратчыка збольшага пустуе. Калі ж здараюцца паломкі аўтатэхнікі, вопытны электрагазазваршчык заўсёды гатовы аказаць хуткую дапамогу. Я родился в 1959 году, Щучинский район, деревня Угольники. Есть такая маленькая, около Первомайска, да. Родители были колхозники, было в семье четверо детей, я самый старший. Я сначала работал на зверохозяйстве, тоже сварщиком устроился. Там тоже было много работы, строили зверохозяйство, трубы варили, водопровод, чтобы для поения норок. Вот так, там и начинал. Потом вот сюда пришел, здесь отличный коллектив, все ребята профессионалы своего дела, приятно с ними работать. Только на небе звезд, только в начале мая ты мне приносишь слез. Я знаю, меня ты не любишь, а я тебя очень люблю. Я знаю, меня ты разлюбишь, а я разлюбить не смогу. Ах, ночь, голубая ночь, сколько на небе звезд, только в начале мая ты мне приносишь слез. Метал у яго руках быццам тонкая тканіна. Гнецца то ў адны бок, то ў другі. Так Баляслаў Генрыхавіч нібы кравец. Робіць выкрайкі, а потым зшывае агнём металічныя кавалкі тонкім роўным швом. І машына выязджае з гаража як новая. На город спускается вечер, и яркие звезды горят. Со мною не ищешь ты встречи, и первый сводишь свой взгляд. Ах, ночь, голубая ночь, сколько на небе звезд, столько в начале мая ты мне приносишь слез. Когда машина плачет, тогда и металл поет. Надо быстро сделать все качественно, чтобы не застоя, не простоя здесь не было ничего. И надо быстрее, чтобы машина работала. Когда здесь нету машин, значит, мы хорошо работаем. Дзесьці ў 14 гадзін прыходзіць зменшчык. І праз 2 гадзіны Баляслаў Генрыхавіч з лёгкім сэрцам адпраўляецца ў цэнтр культуры на рэпетыцыю. У меня мама хорошо пела, у нее две сестры были. И вот как они вместе как запоют, у меня сердце останавливалось, да, так красиво пели, да. Работа у меня связана с огнем, с металлом, вредная работа. А когда приду в Ниву, там душа отдыхает и как отдушина для меня. Там тоже сплоченный коллектив, поем. Вот недавно ездили на Славянский базар с часовой программой. У цэнтры аграгарадка Верцялішкі стаіць агромны з калонамі дом культуры. Ён памятае залаты час народнага ансамбля песні і танца «Ніва». Калектыў не спяваў, а грымеў ад спеваў і танцаў на ўсю рэспубліку. Баляслаў Кандратчык спявае ў Ніве ўжо 20 гадоў. Яго талент разгледзелі на конкурсе самадзейнасці «Залаты колас». Ён сыграў на гармоніку песню, якую сам і напісаў. Коллектив образовался в 1972 году. Первым руководителем был заслуженный работник культуры Белорусской ССР Вячеслав Иванович Покумейко. С первых дней образования коллектива меценатом был колхоз, в то время назывался «Прогресс». И председатель колхоза в то время был Дубко Александр Иосифович. Вот с этого большого желания создать такой коллектив на территории Вертелишек, значит, от имени Александра Иосифовича Вячеслав Иванович Покумейко пошел, так сказать, в люди, поднял всех жителей поселка, пригласил в коллектив. И в то далекое время коллектив составлял 60 человек. Дорогие, особенно хоровая группа, пожалуйста, внимательно помним, как мы выходим из-за кулис, да? На носочки приподнимаемся, грудочки вперед, спиночка ровненькая, несем улыбочку, радость нашим зрителям, да? Помним. Пожалуйста. Выпускники равнодушны. Беларусь наша, ясна казка, светит нам солнцем, греет нас лаской, под зарой твоей тепло нам с тобой. Спасибо. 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 Все, приготовились, пожалуйста, посерьезнее. Прошу, сад виноград. Как на горке цыгане стояли, как на горке цыгане стояли. Стояла, думала, цыганочка молода, стояла, думала, цыганочка молода, цыганочка молода. Эх, сад, виноград, зеленая роща, а кто ж виноват, жена или теща, теща виноватая. Тут жа на сцэне выступае Святлана Мікалаеўна Грынёк і Таццяна Трусь. З Баляславам Кандратчыкам яны не толькі разам спяваюць у «Ніве», аднак і працуюць у адной сельгасгаспадарцы «Прагрэс» Верцялішкі. Таццяна Васільеўна вахцёр машыннага двара. Аднойчы яна заспявала на прахадной, а Баляслаў Генрыхавіч пачуў і запрасіў яе ў хор «Нівы». З той пары прайшло ўжо 20 гадоў. Он невесту себе выбирает, он невесту себе выбирает. Стояла, думала, цыганочка молода, стояла, думала, цыганочка молода, цыганочка молода. Ой, у вишневому саду, там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене все не пускав, додому я просилася, а він мене все не пускав. О, милий мій, я вже твоя, пусти додому, зошла зоря, прочнеться матінко моя, буде питать, де була я. А ти дай такий отвіт, яка чарівна майська ніч, весна іде, красу несе, а в той красі надіє все. Працоўны дзень калгаснікаў пачынаецца рана. Аднак раней за ўсіх у вахцёра, тым больш у вахцёра машыннага двара Тацяны Трусь. Ранішняя змена пачынаецца ў Тацяны Васільеўны ў 7:30. Начныя змены ў 6 вечара і заканчваюцца толькі ў 9 гадзін раніцы. Таму першыя пуцёўкі Тацяна Трусь выдае ўжо ў 4 гадзіны. Менавіта ў гэты час вадзіцелям трэба завесці працаўнікоў на першую дойку. Я прихожу на работу, я должна отмечать трактор, машины, трактора, заезд, выезд, чистота, порядок. Все, что было на въезде, у нас главный инженер это требует обязательно. Цветочки, ну цветочки всегда на мне, это мое. Это я уже никому не доверяю, это мое. Вот. Что была красота, что было журнал, если кто-то чужой, обязательно записывать, въезд, выезд, кто зачем приехал, кто разрешил. Вот, а уже вечером, когда прихожу на работу, я оставлю на охрану, выхожу вот на стан, где-то хожу, что-то проверяю и пою. Матухна зямля, белая бярозанька, гэта Беларусь моя, гэта маё сонейка. Матухна зямля, василькі ў полі, гэта Беларусь моя, гэта моя доля. Здаецца, што праца вахцёра простая. Адкрывай шлагбаум, закрывай шлагбаум, адзначай час выезду аўтамабіля, адзначай час прыбыцця трактара. Ізноў час, хвіліна, нумар, марка, ізноў нумар, час, хвіліна. І так 20 гадоў. Васильевич, доброе утро. Скажите, пожалуйста, кто сегодня дежурный? Спасибо. 20 гадоў дзень у дзень, ноч у ноч Тацяна Васильевна Трусь выконвае бездакорна гэтую нікому не бачную, непрыкметную, але такую важную працу. Дзякуючы пільнасці і адказнасці Тацяны Васильевны на машынным двары ўсё спакойна. Вы не представляете, вот машина выезжает, через некоторое время она заезжает. Заезжает начальство сюда, туда, очень много. Я уже знаю, кто примерно во сколько должен выехать, во сколько он заезжает. Ведь он за день не один раз заедет. Вот, например, автобус один выехал и сюда, туда заехал. Туда-сюда, вот что-то им, то туда выехать. То есть я уже знаю, во сколько он... Я уже его не отмечаю, там, что он заехал, выехал. Нет, я уже ставлю вечером, я знаю, во сколько примерно он должен заехать. Иногда приходишь, вот такая голова. Вучылася Тацяна Трусь у Гродзенскім дзяржаўным каледжы мастацтваў. Аднак працаваць па спецыяльнасці не атрымалася. Пасля выйшла замуж і пераехала ў Верцялішкі. Сама я родилась Брестская область, Брестский район, деревня Малоритский район, деревня Макраны. У меня моя родная мама, царство ей небесное, пела в хоровом коллективе и играла на ложках. Да, и занимали они первые места. И мама, когда я не помню, какой возраст был, ей уже давно нету, она учила меня петь. Она вот сама не специалист, но у нас вообще вся родня поющая. И если поют, то поют трехголосие. И я пела, иногда пела, не понимая, что пою. Она говорит, нет, ты не туда пошла. Я пела всегда второй голос. Она первый, а я второй. Вот. Ах, ночь, голубая ночь, Сколько на небе звезд, столько в начале мая ты мне приносишь слез. Ах, ночь, голубая ночь, сколько на небе звезд, столько в начале мая ты мне приносишь слез. Вось ужо 20 гадоў Таццяна Васільеўна не прапускае ніводнай рэпетыцыі і ніводнага канцэрта. Валентина, ты выйдешь с той стороны. Могу. Три и там. Все хорошо, мы уже поговорили. Хорошо. Так, девочки, пожалуйста, приготовились. Вечеринка. Да. А где? Поехали, да. Вечеринка, вечеринка, за хвилинкой хвилинка, пролетают соседи, избираются соседи. Вечеринка, вечеринка, Поцелуй мяне, дзяўчынка! почему без поделиться, я не молодиться. Лізь, лізь, на мяне не лізь, зачепись от мяне, зарачили. Запалаю я, закахаю я, а в цябе няма жонка і ў мяне сям'я. Запалаю я, закахаю я, а ў цябе няма жонка і ў мяне сям'я. Был организован такой ежегодный конкурс творчества «Золотой колос». И каждый цех готовил свою программу. И мне поручили подготовить коммунальный цех, значит, к этому конкурсу. Ну вот с этого все и началось. То есть все участники вертелишек этого коммунального цеха, они же стали потом и участниками хоровой группы нашего коллектива. Татьяна поет первым альтом, а Болеслав – тенор. Светлана у нас сопрано. Святлана Мікалаеўна Грынёк па прафесіі бухгалтар і спачатку працавала ў гродзенскім аддзеле культуры. Калі ездзіць у горад стала нязручна, уладкавалася на калгаснае прадпрыемства па перапрацоўцы садавіны. З цягам часу на змену людзям прыйшлі машыны. На тэрыторыі сада гаспадаркі з'явілася лінія механічнай каліброўкі яблыкаў і сучаснае фруктасховішча. Тады Святлана Грынюк і ўладкавалася кладаўшчыком склада гаруча-змазачных матэрыялаў. Рабочий день у нас с 7 утра. Мы уже здесь, без 10, без 15, 7 утра. И все, основная масса идет заправка, это с 7:30 до 9:30. Это все выезжают работники, все, кто на полях, кто на фермы. А потом уже мы сидим, уже все равно в течение дня приезжают, кто-то за добавкой приезжает, закончилось топливо, надо добавить ему. Комбайны у нас заправляются до 700 литров. И зерноуборочные, и кормоуборочные комбайны, их баки большие, они работают целый день, и поэтому объем топлива большой. Камбайны і не толькі. Выключна спецыялістаў гаспадаркі «Прагрэс вярцялішкі» запраўляе бензінам і дызелем Святлана Мікалаеўна Грынюк. Працуе яна тут ужо 18 гадоў запар. Яе працоўная пасада называецца не менш сур'ёзна. Яна кладаўшчык склада гаруча-змазачных матэрыялаў. Старый клен, старый клен, старый клен стучит в окно, приглашая нас с тобою на прогулку. Отчего так хорошо? От того, что ты идешь по переулку. Я родилась рядышком, в деревне Казимировка. А когда вышла замуж, переехали в Вертелишки, получили квартиру и переехали в Вертелишках. И уже очень много лет живем в Вертелишках. У нас в семье, рассказывала моя мама, что очень хорошо пел дедушка, но я его не застала, поэтому только по рассказам знаю. Но я пела, наверное, всегда. Я пела и до школы, и в школе пела. В бухгалтерской школе нас тоже быстренько разглядели, что пою. У нас в колхозе Лена Тадеушина организовала самодеятельный конкурс. И вот там Лариса Владимировна мой голос и услышала. И буквально в числе из первых я была приглашена в коллектив «Нива», в котором с 2004 года и пою уже 20 лет. Ідзе уборка ураджаю. Паліва заканчваецца даволі хутка, таму раз на тыдзень прыязджае вялікі бензавоз. У гарачую пару уборкі Святлана Грынюк заўсёды на тэлефоне. Бывае, штосьці выходзіць са строю, патрэбна выдаць масла або тэрмінова кагосьці заправіць. Расход паліва заўсёды пад яе кантролем. Яна вядзе ўлік і фіксуе ўсё ў дакументах, а пасля выходзіць на праверку абсталявання. Там каля млына, ой, там каля броду клікаў казак дзеўку у лес пагуляць. Пойдем же, дзяўчына, у лес пагуляць. Не ўчуе ні бацька, не ўзнае ні маці. Пойдем же, дзяўчына, у лес пагуляць. Не ўчуе ні бацька, не ўзнае і маці. Не пойду, казача, не пойду, соколю, бо я ж молодая, боюсь поговору. Не бойся, дзяўчына, не слухай нікога, зак маладзенькі не зробіць нічога. Да ты не бойся, дзяўчына, дзяўчына, да ты не слухай нікога, нікога. Да ты казак маладзенькі, малады, табе не зробіць нічога, нічога. Калі праца выканана бездакорна, Святлана Мікалаеўна Грынюк спяшаецца ў цэнтр Вярцялішак, у клуб. Тут яе ўжо чакаюць Баляслаў Генрыхавіч Кандратчык, Тацяна Васільеўна Трусь, ды і ўвесь састаў народнага ансамбля песні і танца «Ніва». Калектыў рыхтуе чарговы канцэрт. Лета пара гастроляў. Спявачак і спевакоў запрашаюць на самыя розныя сцэны. І маленькія, і вялікія, і гарадскія, і вясковыя. Наперадзе іх чакае яшчэ шмат цікавых сустрэч і, зразумела, шмат удзячных гледачоў.